Усім прывітанне. Гэта Віталій Ляхновіч і мой новы падкаст Бубу будучыня, які зараз вы, пэўна, будзеце слухаць. Пару важных заўваг, якія трэба сказаць на пачатку гэтага падкаста. Хтосьці з вас можа мяне ведаць, дзякуючы падкасту Відзік, хтосьці, пэўна, раней глядзеў ці слухаў падкаст Тэхнавука, як на Ютубе, так і ў розных падкаста-прыёмніках. І цяпер я крыху размежаваў тэмы, таму што на відзіку там было і пра гульні, і пра нейкія асабістыя тэхналогіі, і часам там нават можна было пачуць штосьці пра футбол. Цяпер Бубу будучыня будзе выходзіць менавіта пра Бубу будучыню, пра тэхналогіі, пра навуку, пра космас, пра тое, што адбываецца вакол нас і як гэты свет вакол нас мяняецца і як нам да гэтых зменаў рыхтавацца. Усё, што тычыцца нашай будучыні, у маім выкананні Бу-бу-бу, спадзяюся, што вам гэта спадабаецца. Вялікі дзякуй за тое, што знайшлі гэты падкаст і будзеце яго слухаць. Прыемнага. Будучыня. Джэнсэн Хуанг, кіраўнік NVIDIA, выйшаў на сцэну і ўрачыста аб'явіў, што касмічныя вылічэнні, наш апошні рубеж, надышлі. Гучыць, зразумела ж, як слоган з якога-небудзь трэйлера фантастычнага фільма, крута, захапляльна. Праблема толькі адна. У вакууме, куды, прынамсі, сабраліся выводзіць дата-цэнтры для нейрасетак, нельга проста ўзяць і адчыніць вакно, каб праветрыць серверную. Але пра гэта Маскі ды Хуангі неяк маўчаць. Што агулам адбываецца? Найбуйнейшыя тэхналагічныя кампаніі свету цалкам сур'ёзна заяўляюць, што збіраюцца выносіць дата-цэнтры на арбіту. І на гэтую задуму вельмі скептычна глядзяць адразу двое. Гэта фізіка і гэта зямная атмасфера. Спачатку агулам пра тое, хто зараз у гульні. SpaceX Ілона Маска купіла яго ж уласны XAI, нейрасеткавы стартап, і плануе цэлае сузор'е касмічных дата-цэнтраў. Паводле заяўкі, якая была направлена ў амерыканскі рэгулятар FCC, плануецца выпусціць аж да 1 мільёна апаратаў. Google не хоча ад гэтага адставаць, запусцілі Project Suncatcher разам з кампаніяй Planet. Плануюць 2 спадарожнікі з чыпамі TPU, абяцаюць вывесці іх дзесьці ўжо на пачатку 2027 года. Blue Origin Джефа Безоса падала дакументы на 51 600 спадарожнікаў, і стартап StarCloud замахнуўся на сузор'е з 88 000 дата-цэнтраў на арбіце. Кампанія з назвай Cowboy Space Corporation, якую заснаваў мультымільярдэр і сукіраўнік такой праграмы сервіса Robin Hood, хоча пабудаваць амерыканскую энергасетку ў космасе з 20 000 апаратаў. Першы запуск дзесьці ў 2028 годзе. Кожны такі спадарожнік — гэта стойка ці некалькі стоек з відэакарткамі, з паскаральнікамі для нейрасеткавых вылічэнняў, якія звязаны паміж сабой нейкімі лазернымі аптычнымі каналамі, а з зямлёй будуць дзяліцца інфармацыяй праз мікрахвалі. Прадаўцы гэтай мары абяцаюць рай, бясконцае сонечнае святло, бясплатнае астуджэнне і ніякіх землятрусаў, ніякіх паводак, ніякіх пратэстоўцаў пад плотам каля гэтых дата-цэнтраў. Але аналітыкі з ABI Research узялі ды палічылі агульны кошт валодання і выявілі, што запусціць і трымаць адну відэакарту ў космасе цягам года выходзіць, прынамсі, на парадак даражэй, чым тое самае зрабіць на зямлі. На парадак гэта ў 10 разоў як мінімум. І ў разліку яны яшчэ былі аптымістамі, бралі кошт вываду на Starship па фантастычных $44 за кілаграм. Пачнем з бясплатнага астуджэння, бо гэта самы такі вялікі падман. Так, космас сапраўды халодны, але у ім няма атмасферы. А значыць, 2 найлепшыя спосабы адводзіць цяпло — гэта цеплаправоднасць і канвекцыя. Тое, што робіць звычайна вентылятар у вашым камп'ютары. Яны проста не будуць працаваць, таму што няма чым абдзімаць гэты апарат, гэты дата-цэнтр, які будзе знаходзіцца ў космасе. Застаецца адзін шлях — гэта выпраменьванне. А каб выпраменіць цяпло, патрэбна вялікая і дарагая паверхня. Патрэбен радыятар. І вось тут закапанае тое, што аўтары трапна назвалі фізічным падаткам на такія дата-цэнтры.
Тут кіруе працэсам закон Стэфана Больцмана. Колькасць энергіі, якую можна выпрамяніць, прапарцыйная плошчы радыятара, памножанай на тэмпературу ў 4-й ступені. Гэта я не з галавы зразумела, гэта я тут чытаю. У космосе тэмпературу асабліва ніяк не падкруціш, і застаецца адно, трэба нарашчваць плошчу гэтага радыятара. І чым больш трэба цяпла скінуць, тым большы хвост ты мусіш валачы за сабой зямлі на арбіту. Разлік даволі просты і жорсткі. Адзін чып H100 ад NVIDIA жарэ 700 ватаў. Каб трымаць яго пры камфортных 60 градусах, гэта лічыцца такой залатой сярэдзінай для даўгавечнасці відэакарты, трэба 1,4 квадратных метра радыятара на адзін чып. А цяпер калі прыгадаць звычайную AI нейрасеткавую стойку, там каля 32 відэакартаў разам з працэсарамі, разам з памяццю, разам з сеткай, гэта ўсё будзе жэрці каля 40 кілаватаў. У такую стойку улазіць 2,5 тэрабайта памяці. Дастаткова, каб абслугоўваць 20 000 карыстальнікаў. Зразумела ж адначасова, ці круціць якую-небудзь там 16 паралельна мадэлек Llama 3 узроўня. І каб пастудзіць яе ў вакууме, спатрэбіцца радыятар на 80 квадратных метраў. Такая плошча добрай кватэры на сям'ю. Гэта дзеля адной стойкі. А для дата-цэнтра на 100 мегаватаў такіх пляцовак трэба мінімум 2500, дзесьці так. Атрымліваецца, што на арбіце мы будуем не серверную, а сапраўдны нейкі мікрараён. Не жылы, праўда. І гэта яшчэ такі найлепшы сцэнар, бо на нізкай арбіце радыятар паступова псуецца. Там на яго ўплывае ультрафіолет, і там на яго ўплывае атамарны кісларод, якія раз'ядаюць пакрыццё, і за 5 гадоў, такі тыповы тэрмін жыцця такога спадарожніка, здольнасць адводзіць цяпло, яна заўважна упадзе. Каб утрымаць тыя ж 60 градусаў, плошчу трэба нарошчваць з вось гэтых агучаных мной 1,4 квадратных метраў да 2 на 1 чып. Фізічны падатак тым самым чынам будзе вырастаць на 40%. А гэта на 40% больш масы, якую трэба выцягнуць туды, наверх. Зразумела ж, гэта больш супраціў атмасферы, гэта менш некага карыснага аб'ёму, які можа несці ракета, і ўсё толькі дзеля таго, каб перажыць старэнне ўласнага пакрыцця, якое будзе адводзіць цяпло. І цяпло гэта толькі палова насамрэч бяды, таму што ёсць другая палова, гэта іанізавальнае выпраменьванне, толькі цяпер яно б'е ўжо не па самім радыятары, а па самім жалезе, якое знаходзіцца ў дата-цэнтры. Звычайна спадарожнікі носяць на сабе радыяцыйна умацаваныя чыпы, яны надзейныя, але звычайна дарагія і слабыя. Такі чып фізічна не пацягне нейкую сучасную вялікую моўную мадэль, таму аператарам не застаецца выбару. Трэба ставіць тыя самыя зямныя H100 ці CPU. А яны ў космосе даволі мяккая мішень. Высокаэнергетычныя часціцы пры ўдары яна можа перкуліць які-небудзь біт у памяці, што прывядзе да хібу ў вылічэннях, якія праводзіць гэты чып, гэты працэсар, і ці выклікаць якое-небудзь замыканне ў логіцы, якая проста спаліць мікрасхему. Выйсцяў 2, можна абкласці кампутара нейкай такой тоўстай бранёй ад радыяцыі, але гэта дадатковая маса, а масу на арбіту, як мы помнім, цягнуць даволі дорага. Або пайсці шляхам збыткоўнасці, замест аднаго ідэальнага бронятанка у абалочцы бронявой, запусціць кучу нейкіх таннейшых звычайных чыпаў, якія разам каштуюць у 10-100 разоў менш. І такі прыём не новы, так робяць і на караблях SpaceX, і на серверах на МКС, і нават на місіі Artemis 2, якая нядаўна звазіла астранаўтаў вакол месяца. Ідэя заключаецца ў тым, што ты запускаеш адзін і той жа разлік на 3 розных умоўна вузлах. Параўноўваеш адказы, і калі адзін з вузлоў збрахаў, то ёсць дырыжор, які перазагружае яго працу, пакуль астатнія працягваюць працаваць. Гэта больш надзейна, але частка вылічальнай моцы цяпер увесь час марнуецца на нейкую самаправерку. І выглядае не вельмі зручна і не вельмі эфектыўна. І трэці міф, які пратычыцца бясплатнага сонца, бясплатнай энергіі,
Сонца ў космасе яно сапраўды шчодрае, там штосьці каля 1300 ватт на квадратны метр можна злавіць. Толькі каб яго злавіць, трэба выцягнуць наверх, на паверхню велізарныя панелі, якія таксама з часам дэградуюць і губляюць некалькі працэнтаў эфектыўнасці сваёй штогод. І галоўны падвох: колькі энергіі сабраў, столькі ж цяпла ты мусіш, зразумела ж, адвесці, выпраменіць назад у космас. А плошча на выраб энергіі і плошча на скід цяпла, яны што амаль лічы, што аднолькавыя. Значыць, на кожны квадратны метр сонечнай панелі трэба яшчэ прыкладна квадратны метр радыятара. Радыятар з дэкаратыўнага вось такого пакрыцця ператвараецца ў такую раўнапраўную канструкцыю, сапраўдную палову ўсяго апарата. Ілон Маск на форуме ў Давосе слушна заўважыў, што найлепшы радыятар — гэта той, што ніколі не бачыць сонца. Гэта значыць, што апарат трэба развярнуць такім чынам, каб панелі, зразумела ж, увесь час глядзелі на сонца, а радыятары, у сваю чаргу, увесь час глядзелі ў чорную пустэчу, а антэны для сувязі глядзелі ўвесь час на паверхню зямлі. То бок трэба так тройчы дакладна наладзіцца і спазіцыянавацца ў прасторы адначасова. А для гэтага, зразумела ж, патрэбныя даволі складаныя сістэмы кіравання арыентацыяй, у якіх процьма насамрэч спосабаў зламацца. І ўсё гэта там, дзе рамонт практычна, тэарэтычна магчымы, але практычна немагчымы. Таму што, як кажуць, у тэорыі практыка і тэорыя — гэта адно і тое ж, але на практыке гэта ўсё наадварот. Дагэтуль мы гаварылі пра вось такі рахунак, які выстаўляе фізіка, выстаўляе тэрмадынаміка. І калі ўявіць, што ў нас бясконцыя нейкія рэсурсы, а ускоснай шкоды ад гэтых дата-цэнтраў няма ніякай, то гэта ў прынцыпе тэарэтычна можна зрабіць, але калі гаварыць пра рахунак, які выстаўляе сама планета, там ёсць яшчэ больш нюансаў. 8 ліпеня 3 амерыканскія некамерцыйныя арганізацыі, якія, адна з іх абараняе, дарэчы, начное неба ад забруджвання, светлавога забруджвання, падалі ў тую самую федэральную камісію па сувязі США петыцыю і патрабуюць спыніць выдачу новых ліцэнзій на арбітальныя дата-цэнтры, бо ўсе гэтыя планы, паводле заяўнікаў, яны парушаюць федэральны закон. Фармулёўка ў дакуменце даволі з'едлівая. Кампаніі апісваюць свае задумы як пераварот у гісторыі цывілізацыі, але катэгарычна не жадаюць, каб хтосьці даследаваў, што гэты пераварот зробіць з навакольным асяроддзем, навукай ці эканомікай. Пра што канкрэтна ідзе гаворка? Ракета брудніць атмасферу, насамрэч ракета і апарат, якія выводзяць, брудніць атмасферу двойчы, на шляху ўверх і на шляху, зразумела ж, уніз, таму што гэтыя апараты бясконца не могуць знаходзіцца на арбіце. Калі гаворка ідзе пра тое, што гэтыя апараты праз 5-15 гадоў мусяць выйсці з эксплуатацыі, а выйсце з эксплуатацыі звычайна выглядае так, што апарат уваходзіць у атмасферу і папросту ў ёй згарае, выпараецца. І разам з ім выпараюцца ўсе ягоныя металы, якія знаходзіліся ў мікрасхемах, у яго гэтай самай абалонцы. І ўсё гэта, зразумела ж, асядае ў стратасферы, у той частцы неба, куды раней чалавечае смецце не асабліва магло і дайсці. Цікавае высветлілі напрыканцы 2023 года. Даследчы палёт быў здзейснены пад эгідай NOAA. Гэта такая амерыканскае агенцтва па даследаванню акіянаў і атмасферы. І гэтае даследаванне знайшло, што металы касмічнага паходжання ў аэразолях сернай кіслаты, з якіх стратасфера збольшага і складаецца, гэтыя аэразолі лічацца, працуюць як такі планетарны сонцаахоўны крэм. Яны ствараюць высокія воблакі, што адбіваюць сонечныя прамяні і адначасова не пускаюць забруджванне і парніковыя газы знізу да гэтага азонавага слоя. Як менавіта касмічныя металы ўзаемадзейнічаюць з гэтай сістэмай, навукоўцы прызналіся шчыра: мы дакладна не ведаем. Далейшых даследаванняў пры цяперашняй адміністрацыі Трампа не праводзілася. Асобныя навукоўцы баяцца, што гэта забруджванне яно здольнае разбурыць азонавы слой, такім чынам падставіць частку насельніцтва пад нейкі ўзмоцнены ультрафіялет ці проста дадаткова расхістаць нашу атмасферу. І
Ключавое тут слова, што яны баяцца. Ніхто не ведае пэўна, што здарыцца, таму што даследаванняў шмат не праводзілася і такіх дакладных добра фінансаваных даследаванняў таксама не было. І гэта не супакойвае, гэта наадварот робіць так, што мы збіраемся правесці нейкі незваротны эксперымент у велічэзных маштабах над адзіным экземплярам неба, які у нас існуе, які мы не зможам у выпадку чаго замяніць. Стыў Волс, былы кіраўнік спадарожнікавага падраздзялення вось гэтага NOAA, ён тлумачыць гэта так. У гэтых апаратах поўна складаных матэрыялаў, і нават калі яны цалкам згараюць, забіваць атмасферу іх рэшткамі хочацца не больш, чым дымам з якога-небудзь завадскога коміна. Пэўна, трэба падаць нейкія лічбы для маштабу. У 2000 годзе на арбіце было каля 750 дзейных спадарожнікаў. У 2015 годзе іх было каля 1400. Сёння гэта ўжо дабіваецца да лічбы 15 000. За апошнія 5 гадоў чалавецтва вывела на нізкую акалаземную арбіту больш апаратаў, чым за папярэднія 70годдзяў асваення космаса, касмічных палётаў разам узятыя. І на бліжэйшае дзесяцігоддзе, што самае страшнае для мяне, прагназуюць да 100 000 новых апаратаў. І гэта яшчэ без сузор'яў гэтых самых дата-цэнтраў. Асноўны ўнёсак у забруджванне цяпер даюць мегасузор'і Starlink і Amazon таксама са сваім сузор'ем, якое будзе раздаваць інтэрнэт. Разам яны зараз адказныя за прыкладна каля 10 000 апаратаў. Галоўны юрыдычны цвік ва ўсёй гэтай гісторыі такі. Вось гэтая федэральная камісія сувязі FCC амерыканская, яна дагэтуль не патрабуе ад спадарожнікавых кампаній ніякай экалагічнай экспертызы для вываду апаратаў на нізкую арбіту. Наогул ніякую. Напрыклад, у заяўцы Cowboy Space Corporation, той самай, якая хоча вывесці 20 000 апаратаў, адзінае згадванне пра змякчэнне экалагічных наступстваў гучыць так: сузор'е спраектуюць і будуць эксплуатаваць з мінімальным уплывам на астранамічную супольнасць. У SpaceX насамрэч экалагічныя нейкія вывады, яны таксама не нашмат лепшыя. У сваёй заяўцы кампанія піша, што арбітальныя дата-цэнтры забяспечаць чалавецтву шматпланетную будучыню сярод зорак. Мы ўсе будзем жыць на шмат планетах, на Марсе, хтосьці, дзе это чарга на Марс, хто ўжо збіраецца туды ляцець. А увесь экалагічны раздзел зводзіцца да абяцання перадавых у галіне мер па зніжэнні яркасці. То бок, у чылійскіх гарах недавно пачала працаваць абсерваторыя імя Веры Рубін, прыкладна год таму, я гэта расказваў у адным з выпускаў тэхнавукі. Гэта самая вялікая лічбавая камера, якую калі-небудзь будавалі ў свеце. 10 гадоў яна будзе здымаць усё паўднёвае неба, рабіць новую мапу кожныя 3 ночы. Праект, якога насамрэч астраномы чакалі 2 дзесяцігоддзі, ён доўга распрацоўваўся, доўга ствараўся. І яшчэ да старту кансерватыўныя разлікі паказвалі, што пры сузор'ях на нашай арбіце у 26-48 000 апаратаў сляды спадарожнікаў сапсуюць каля 20% здымкаў, якія зроблены будуць апоўначы ў самую такую цемру, і ад 30 до 80% усіх экспазіцый, якія будуць зроблены на пачатку або напрыканцы ночы. Тут важная заўвага, што гэта былі кансерватыўныя ацэнкі, гэта заўвага ключавая, таму што пададзеныя ўжо цяпер заяўкі, яны ў дзясяткі разоў большыя ад вось гэтых ацэнак. Дзеля разумення, як гэта выглядае на практыцы, у 19 годзе астраномы учылі, у іх там ёсць такі велізарны цудоўны тэлескоп, яны зрабілі здымак з вытрымкай 333 секунды і налічылі на ім 19 паралельных палосак. Гэта праляцела адна пачка спадарожнікаў Starlink. І яшчэ ў гэтай гісторыі ёсць адзін бок. На такія сузор'і патрэбная процьма рэдказямельных металаў, якіх і так не хапае, таму што яны і называюцца рэдказямельнымі. Іх мала. І мы хочам усе гэтыя рэдказямельныя металы запіхваць
у нашыя спадарожнікі, дзясяткі тысяч спадарожнікаў, адпраўляць іх у космас, і каб яны праз некаторы час проста згаралі і не вярталіся на зямлю. То бок мы нават іх не зможам нейкім чынам перапрацаваць і штосьці карыснае з іх дастаць. Гэта значыць, што экалагічны рахунак ён прыйдзе не толькі там дзесьці зверху, але ён таксама адаб'ецца вось у гэтых кар'ерах унізе, дзе мы здабываем гэтыя рэдказямельныя металы. І бяда ва ўсім гэтым заключаецца ў тым, што міжнароднае касмічнае права яно трымаецца на дагаворы аб космосе, які быў падпісаны ў 1967 годзе. Яго падпісалі, калі прыватных гульцоў у космосе не існавала, і ніхто нават у прынцыпе не мог падумаць, што прыватныя кампаніі калісьці штосьці будуць запускаць у космос. Дакумент пісаўся пад дзяржавы, дзяржавы запускаюць, дзяржавы адказваюць, дзяржавы нейкім чынам дамаўляюцца паміж сабой. Прыватная кампанія, якая падае заяўку на мільён спадарожнікаў, у гэтай карціне свету проста не была прадугледжана. Гэта як спрабаваць рэгуляваць нейкія стрымінгавыя сервісы правіламі, напісаныя ў свой час для тэлеграфа. Netflix, але правілы як для тэлеграфа. Астраномія цалкам законнае выкарыстанне космасу, такія сузор'і спадарожнікаў таксама цалкам законнае выкарыстанне космосу, і дагавор 1967 года не ўстанаўлівае паміж імі ніякай іерархіі. Няма правіла, што навука важнейшая, і няма правіла, што сувязь важнейшая. Нават калі ты будзеш карыстаць гэтую сувязь дзеля таго, каб глядзець якія-небудзь стрымы на твічы. Ёсць толькі артыкул 9 з абавязкам дзейнічаць з належнай увагай да інтарэсаў іншых карыстальнікаў начнога неба нізкай калаземнай арбіты. І гэтая фармулёўка настолькі гумовая, што пад яе падцягваецца насамрэч што заўгодна. З радыёчастотамі яшчэ так-сяк, там сапраўды дамаўляюцца, там ёсць міжнародны саюз электрасувязі, які дзеліць спектр і трымае нейкія абароненыя палосы для радыёастраноміі. Для бачнага святла такога механізму няма наогул. Неба ніхто ніколі не дзяліў, бо нікому не прыходзіла ў галаву, што яго давядзецца калісьці дзяліць. Начное неба бачылі ўсе людзі, што калі-небудзь жылі і цяпер жывуць на гэтай планеце. Кожная культура, кожная рэлігія, кожная навігацыя да вынаходства агулам космоса. І мы такое першае пакаленне, якое здольнае гэтае неба значна змяніць. І адзінае, у якога няма ніякай працэдуры, каб спытаць саміх сябе, ці мы наогул гэтага хочам, і ці вартыя тыя рэчы, якія мы хочам вывесці на гэтую арбіту таго, каб забруджваць нам гэтае неба. Вось такая цікавая гісторыка, якая атрымае працяг зусім хуценька. Пакуль я падзякую за падтрымку сваіх спонсараў на Патрыоне і на маім уласным сайце. Вы можете бачыць усіх тых, хто данаціць у бягучым радку унізе гэтага відэа, але таксама хачу падзякаваць тых, хто заносіць больш за ўсё. Гэта магнаты, гэта спонсары, якіх я дзякую голасам. Мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гулеў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченка, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза і Райдер 13. Дзякую вам усім за вашу падтрымку ў стварэнні беларускага контенту. А цяпер рухаемся да наступнай, але падобнай навіны, дзе вось гэтае забруджанне светлавое, яно даходзіць да нейкага вар'яцкага піку. Пачнем з таго, што 4 лютага 1993 года над Еўропай праляцеў апарат, праляцела светлавая пляма шырынёй у 5 кіламетраў ад поўдня Францыі праз Швейцарыю, праз Германію, Польшу, зацапіла Беларусь і знікла недзе над заходняй Расіяй. Гэта быў расійскі эксперымент Знамя-2, падчас якога разгарнулі на арбіце 20-метровы дыск, такі вялізны ветразь, вось як гэта выглядала. Разгарнулі вялікі 20-метровы ветразь з алюмінізаванай плёнкі і на некалькі хвілін павярнулі сонца назад праз цемру на цёмны бок планеты.
Праўда, у той дзень над Еўропай было даволі хмарна і бачылі гэтую пляму 1,5 чалавекі. Магчыма, бліжэйшым часам у нас будзе шанец пабачыць падобны эксперымент жыўцом на ўласныя вочы, таму што ўсё той жа амерыканскі рэгулятар па радыёчастотам афіцыйна дазволіў каліфарнійскаму стартапу Reflect Orbital, здаецца, ён так завецца, дзесьці у мяне на яго была ссылка. Гэта не яна, вось гэтая спасылка. Ён збіраецца запусціць люстэрка, якое будзе накіроўваць сонечнае святло на начны бок зямлі. І гэта толькі першая люстэрка з магчымых на хвіліначку яшчэ дадатковых 50 000 спадарожнікаў, якія будуць проста свяціць на зямлю. Нагадаю, што вось гэтая федэральная камісія сувязі з США, яна проста раздае ліцэнзіі на радыёчастоты. І яна агулам ніяк не займаецца вось гэтым забруджваннем, экалогіяй, але 50 000. Добра, спачатку запускайце дэманстрацыйны спадарожнік. Завуць гэты дэманстрацыйны спадарожнік Эрендил-1. Яго назвалі ў гонар толкінаўскага героя, які плыў па небе з зоркай на ілбе. Апарат вагой 142 кілаграмы. Пасля выхаду на вышыню каля 600-650 кіламетраў ён мусіць раскрыць тонкаплёнкавае такое палатно з люстранога поліэтылену памерам 18 на 18 метраў, і гэта прыкладна 3/4 баскетбольнай пляцоўкі, умоўна. Працаваць гэта мусіць так: спадарожнік ловіць сонца, якое для вас ужо, зразумела ж, зайшло, і кідае зайчыка на выбраны нейкі кавалачак зямной паверхні. Пляма каля 5 кіламетраў у папярочніку. Яркасць да 2,3 люкса. Гэта звычайна нікому нічога не кажа. Для параўнання, поўны месяц у ясную ноч яна дае прыкладна 0,05, это зразумела 0,05 люкса да 0,3 люкса. То бок заўважна ярчэй за поўню. Праўда, свяціць гэты апарат будзе зусім нядоўга на нейкі кавалачак зямлі, таму што спадарожнік ляціць хутка, і адна кропка асвятляе толькі некалькі хвілін участак, пасля чаго люстэрка трэба перанацэльваць на нейкую іншую кропку. Старт можа адбыцца ўжо ў другой палове гэтага года. Яны, здаецца, дамовіліся паляцець папутным грузам на ракете Falcon 9. Ідэя, дарэчы, таксама даволі старая, як сама касманаўтыка. Яшчэ ў 23-м годзе такі выбітны з нейкага боку немец Герман Оберт, ён той самы чалавек, з чыіх разлікаў вырасла нямецкая ракетная праграма. Ён апісаў арбітальнае люстэрка, якое магло б асвятляць гарады і растопліваць лёд на паўночных марскіх шляхах, там, дзе звычайна ўсё быў ледастаў. Праўда, у той жа працы ён разглядаў гэта ўсё як і зброю супраць людзей, бо чалавек, які прыдумаў люстэрка ў космосе, ён амаль заўсёды праз абзац прыдумляе, як гэтым зайчыкам напаскудзіць і нашкодзіць свайму суседу. Далей былі розныя тэорыі Цыялкоўскага. Быў амерыканскі праект Solaris, які так нічога і не запусціў па выніку. І ўрэшце было вось гэтае знамя, узгаданае вышэй. У 99-м годзе расейцы паспрабавалі паўтарыць поспех з гэтым знаменем. Ужо запусцілі большая 25-метровая люстэрка, але палатно зачапілася за антэны станцыі Мір, парвалася, і праект па выніку ціха закрылі разам з усім яго фінансаваннем. Цікава, што ў 2018 годзе пра люстэркі замест вулічных ліхтароў абвяшчаў кітайскі горад Чэнду. Ён абяцаў яркасць у 8 поўняў і мільярды юаняў у эканоміі на гарадскім асвятленні. Але і той праект ціха з'ехаў у шуфляду, бо за 100 гадоў, па выніку за 100 гадоў на арбіце пабывала роўна 2 люстэркі, і адно з іх нават не раскрылася. Навошта ўсё гэта агулам трэба? Здаецца, мы ўсе прывыклі, што ноччу цёмная, няма чаго шастаць туды-сюды. Стартап Reflect Orbital, ён прадае гэта ўсё як такое сонечнае святло на заказ. Сонечныя электрастанцыі
як магчымасць для сонечных электрастанцый у той же час працаваць пасля заходу сонца. Як магчымасць асвячаць будаўнічыя пляцоўкі, можна адпраўляць у космас ліхтарыка, пасвячаць будаўнічыя пляцоўкі, дзе змена можа ісці і ўночы, каб не працавалі дызельныя генератары і не асвятлялі гэтыя будаўнічыя пляцоўкі. Гэта можа выкарыстоўвацца для ратавальнікаў, якія шукаюць чалавека ў гарах і не мусяць чакаць світання, бо ты з космоса можаш пасвяціць і стала свету. Для таксама асвятлення вуліцаў без нейкага вугляроднага свету, таксама экалагічна і нібыта эканомна. У сваіх матэрыялах Reflect Orbital піша пра бясконцыя магчымасці, калі сонца не абмежаванае геаграфіяй і часам сутак. Гучыць прыгожа, толькі трэба разумець маштаб гэтых амбіцый. Праз 10 гадоў, у цягам гэтых 10 гадоў кампанія хоча мець на арбіце 50 000 такіх апаратаў. Гэта больш за 16 мільёнаў квадратных метраў люстэрка над нашымі галовамі. І нібыта гадзінка працы такога люстэрка на ваш горад ці на вашу будаўнічую пляцоўку будзе каштаваць 5000 баксаў. Гэта, як мне падаецца, даволі нятанна. Не ўпэўнены, што гэта можа быць эканамічна мэтазгодна. Ёсць там адное галоўнае абяцанне, якое нібыта гэтую эканамічную мэтазгоднасць павінна апраўдваць. Увесь праект прадаецца як такая чыстая энергетыка, што ты можаш з космасу адлюстроўваць сонечныя прамяні на якую-небудзь пляцоўку, якая будзе збіраць гэтыя прамяні, некую сонечную электрастанцыю, сонечныя панелі. І каб такім сонечным панелям выдаваць хоць нейкі карысны ток, ім трэба асветленасць парадка сотні ватт на квадратны метр. Сама Reflect Orbital, яна кажа пра мэту ў 200 Вт. Гэта агулам 15% такой агульнай магутнасці паўдзённага сонца, калі яно ў самым зеніце. І цяпер ёсць лічбы. Джон Барентайн з Цэнтра касмічнай экалогіі з калегамі палічыў, што адзін такі спадарожнік дае на паверхні прыкладна, так, зараз, каб не памыліцца у лічбах, прыкладна 4000 вата на квадратны метр. Не 200, а 4000. Гэта промах не на дзясяткі нейкія працэнтаў, а ў дзясяткі проста 1000 разоў. Тут звычайна успамінаюць эфектны тэст, які кампанія праводзіла, вось гэта Reflection Orbital, як ён называецца, праводзіла з паветранага шара. Люстэрка 2,5 метры запусцілі, і з вышыні 240 метраў яно змагло даць на панелі больш за 500 ватт на квадратны метр. Палову паўдзённага магутнасці сонца. Гэта насамрэч уражвае, гэта някепска, але каб паўтарыць гэты фокус з арбіты, люстэрка мусіла б мець памер прыкладна 8 на 8 кіламетраў, а не 18 метраў. І агулам даказваць магчымасць нейкай касмічнай энергетыкі, даволі такой складанай, тэстам з паветраным шарам, гэта крыху як даказваць магчымасць лятаць праз акіян трансатлантычных пералётаў з папяровым самалёцікам, які ты будзеш проста скідваць з балкону. Ну, штосьці падобнае, але троху ўсё ж такі не. Астраномы, не памятаю, як іх звалі, але яны палічылі варыянт з групоўкай, і нават калі браць спадарожнікі ў 54 метры у нейкім папярочніку, утрая большая за вось цяперашні гэты Эрендзіл, трэба каля 3000 апаратаў адначасова, каб яны свяцілі ў нейкую кропку, каб выйсці на тыя самыя 20% сонца. І гэта дасць вам усяго некалькі хвілін, бо на вышыні больш за 600 кіламетраў апарат ляціць з хуткасцю даволі высокай, 7,5 кіламетраў у секунду, і вісіць над нейкім патрэбным месцам ён лічыць, што лічаныя хвіліны. На 1 гадзіну святла патрэбныя ўжо, зразумела ж, будуць тільки дзясяткі тысяч такіх спадарожнікаў, такіх люстэркаў. Зразумела, што невыпадкова і сам заснавальнік вось гэтай кампаніі, ён у інтэрв'ю згадваў дзівосную лічбу, што ў тэорыі гэта ўсё трэба дабіць да 250 000 спадарожнікаў. Гэта вось такая бязлітасная формула гэтага ўсё. Вось.
наогул навошта гэта, калі гэта штосьці ярчэй за поўню, цьмяней за звычайны вулічны ліхтар, для будаўнічай пляцоўкі гэта насамрэч будзе нават не вельмі добра, а кошт у $5000 за гадзіну ён даволі нятанны, і калі гэта агулам усё будзе. Так што версія, у якую я ўсё ж такі схіляюся, начная сонечная энергетыка. Тут гэта не такі бізнес-план, а нейкі слайд для інвестараў. Рэальны прадукт, на якім гэта можа зрабіць, гэта якое-небудзь святло для відовішчаў ці якая-небудзь рэклама, асвятліць там крыху нейкі фестываль, падсвяціць нейкае адкрыццё стадыёна, не ведаю, намаляваць нейкі лагатып на 5 кіламетрах пустыні. Гэта, у прынцыпе, фізіцы не супярэчыць, з гэтым можна працаваць. Але, як надзейны добры бізнес-план на 55 000 спадарожнікаў гэта не выглядае. І зразумела ж, астраномы таксама ўсім гэтым абурыліся, таму што зноўку ім яшчэ ўжо не проста адлюстроўвацца штосьці будзе ад сонечных панелей арбітальных спадарожнікаў ці ад іх корпусаў, а тут ужо проста люстэрка будзе свяціць, і магчыма нават свяціць табе у вочы, калі ты глядзеш у свой тэлескоп. Гэта агулам яшчэ дзіўней, яшчэ незразумелей, навошта гэта ўсё робіцца. Вось такія дзіўныя, незразумелыя з эканамічнага боку і нават з нейкага такога здаровага сэнсу прапановы зараз па засмечванні нашай каляземнай арбіты ўзнікаюць. Хацеў кораценька, атрымалася 37 хвілін на запісе. Матка найсвеншая. Добра, давайте рухацца далей. У мяне кепскія навіны. Мы ўжо аднойчы гэта абмяркоўвалі пра тое, што Google ператвараецца ў забойцу сучаснага інтэрнэта, калі мяняе свой гуглавы пошук. І апошнія даследаванні яны дэманструюць, што больш за палову ўсяго трафіку ў сеціве сёння гэта ўжо не людзі, гэта боты, не гумовыя боты, а нейрасеткавыя боты, машыны, якія чытаюць тэксты, напісаныя людзьмі, каб навучыць іншыя машыны адказваць чалавеку, які сам на сайт ужо зайсці не можа і хутчэй за ўсё ніколі не зойдзе. І вось адна з найбагацейшых крыніц інфармацыі ва ўсім інтэрнэце, я так лічу, Reddit, яны прыйшлі да высновы, што час сур'ёзна задумацца пра тое, а ці патрэбна агулам далей нашая прысутнасць у Гугле, у пошукавай выдачы Гугла. І буйныя выдаўцы, гэта не толькі Reddit, гэта ад Reddit да Рейтер, скрацей. Упершыню яны на поўным сур'ёзе пачынаюць у сябе ў кулуарах абмяркоўваць на сваіх планёрках, абмяркоўваць і абдумваць, ці не адрэзаць Google ад свайго контенту, бо той цяпер бярэ ўсю інфармацыю з іх сайтаў, а трафік узамен аддаваць перастаў на іх сайты. Скажу па сабе, я часта дапісваю слова Reddit у канец нейкага пошукавага свайго запыту, калі хачу атрымаць жывы адказ ад жывога чалавека, а не нейкіх там 10-15 SEO памыйніц запар, якія знаходзяцца на верхніх радках выдачы Гугла. Дык вось, менавіта гэтыя жывыя адказы і кормяць палову выдачы Гугла. Фінансавы дырэктар Reddit, ён не саромецца, называе свой сайт крыніцай, якую найчасцей цытуюць вялікія моўныя мадэлі. Больш за 25 мільярдаў пастоў жывых людзей, сапраўднае золата для навучання штучнага інтэлекту і больш нейкіх менш сапраўдных водгукаў і парадаў ад жывых людзей. Боты там, конечно, прысутнічаюць, але і жывая гутарка там ідзе, там вядзецца. У 24 годзе Reddit падпісаў з Google дамову на $60 мільёнаў у год за права трэніраваць на гэтым золаце мадэлі Gemini. А цяпер кіраўнікі Reddit сядзяць і лічаць, а які нам, уласна, з гэтых 60 мільёнаў, які нам з гэтага прыбытак, калі Google бярэ нашыя тэксты, лепіць з іх гатовыя адказы на першым жа радку сваёй пошукавай выдачы, і карыстальнік да нас нават не заходзіць. І такім чынам не трапляе, не становіцца нашым карыстальнікам, не стварае новыя каментары, і проста трафік на пляцоўцы змяншаецца.
Гэтая дамова хутка скончыцца, бакі яе зараз абмяркоўваюць, і па даных Wall Street Journal варыянт наконт проста адключыць Google упершыню сапраўды па-сапраўднаму па-даросламу ляжыць на стале. Каб зразумець, чаму ўсе раптам кінуліся і занерваваліся, трэба ведаць адну штуку, гэта AI Overviews. Вы, пэўна, гэта ўсе бачылі, я яе бачу ўжо значна менш, таму што за дэсктопнымі кампутарамі зараз карыстаюся пошукам DuckDuckGo. Дарэчы, трэба і на мабілках гэты пошукавік зрабіць дэфолтным. Спачатку да яго прывыкнуць было даволі складана, злезці з іглы Google даволі цяжка, але зараз я ўжо асвоіўся і все ў парадку. Для тых, хто агулам не ў тэме, AI Overviews — гэта вось такі блок у самым версіі пошукавай выдачы Гугла з гатовым адказам ад штучнага інтэлекту. І Google не цураецца яго ляпіць на самы верх, каб ты адразу бачыў адказ на свой запыт. Убіваеш запыт, чытаеш адказ ад робота. Калі ён цябе не задавальняе, глядзіш нейкія спасылкі ніжэй, там звычайна могуць быць наступныя 3 нейкія спасылкі, асабліва калі ты з мабілкі штосьці шукаеш. Гэта могуць быць рэкламныя спасылкі, і на гэтым твоё падарожжа можа і скончыцца. Глыбей ты можаш нават і не дагартаць. І на жаргоне выдаўцоў гэта завецца Zero Click Search, то бок нулявы клік. Адказ атрымаў, а на сайт нейкі не перайшоў. І гэта не пара нейкіх працэнтаў трафіку. Менш за траціну ўсіх пошукаў у Google цяпер увогуле заканчваюцца пераходам на нейкі сайт. А для выдаўцоў кожны такі нулявы клік — гэта, лічы, нулявы $, які ты зарабіў, то бок нічога не зарабіў. Тэарэтычна выдавец можа забараніць Google боту нейкім чынам сканіраваць свае старонкі дзеля трэніроўкі вось гэтага штучнага інтэлекту, але, і гэта важна, дзе ў сабака і закапаны, калі ты хочаш увогуле застацца ў пошуку Гугла, ты мусіш пусціць таго ж самага бота Гугла адразу і для звычайнай выдачы, і для вось гэтых AI Overview. То бок разам, пакетам, або пускаеш да сябе ўсіх, або сыходзь з інтэрнэту, з нашай пошукавай выдачы агулам. Спроба блакаваць ботаў, яны ператвараюцца ў такое бясконцае прыбіванне крата, калі ты заткнуў адну дзірку, ранкам ён ужо выкапаў новую. Тэхналогія знаходзіць гэтыя дзіркі даволі хутка. Цяпер давайце пра канкрэтныя лічбы. Вось гэты матэрыял Wall Street Journal, пра які я казаў. І тут ёсць такі цікавы графік, спадзяюся, што вам яго больш-менш добра бачна. І ён дэманструе, як арганічны трафік скарачаецца, як гэта паскараецца гэтае скарачэнне цягам апошніх 12 месяцаў. У USA Today арганічны трафік з амерыканскага Гугла за год абваліўся на 18%, і генеральны дырэктар адкрыта заявіў, што досыць гэта трываць, час стукнуць кулаком па стале. У такіх выданняў, як «Палітика» мінус 20%, у CNN і «Бізнес Інсайдер» па мінус 31%. Тут на графіку вы бачыце крыху іншыя працэнты, але гэта таму, што гэта такая гадавая сярэдняя па гэтым графіку. І яна яшчэ горшая. Робіцца зусім не весела. Вашингтон Пост страціў 44% трафіку з Гугла, Бізнес Інсайдер 43%, Reuters 35%, Time 27%. Затое, што цікавае, такія выданні, як брытанскія Guardian і BBC, уявіце сабе, яны наадварот выраслі на 16 і 15%. Гэта агулам не выпадковасць, выжываюць якраз такі тыя, у каго моцны брэнд. Тыя, каму давяраюць, тыя, каго ведаюць. Калі людзі забіваюць у пошук проста BBC або наогул заходзяць на сайт наўпрост, ім той AI-агляд, той AI-Overview агулам да лямпачкі. А вось калі ты жывеш з запытаў кшталту, якая там сталіца Беларусі ці Аўстраліі, уся твая вось гэтая ніша, яна просто з'ядаецца на сняданак штучным інтэлектам. Бо навошта чалавеку тваё 10-е месца ў пошукавай выдачы, калі адказ ужо вісіць на самым версе. USA Today, дарэчы, ужо судзяцца з Google за манаполію ў рэкламных тэхналогіях, а выдавец
такіх выданняў як Rolling Stones і Variety, кампанія Penske, яны падалі антыманапольны пазоў яшчэ ў верасні мінулага года. Маўляў, вашы AI Overview незаконна жаруць нашу журналістыку і тым самым душаць нам трафік. Вось тут будзе мой любімы момант з усёй гэтай гісторыі. Time, той самы такі легендарны часопіс, прыдумаў, як зарабіць у гэтым новым свеце, і рашэнне выйшла настолькі абсурдным, што яно насамрэч крыху геніяльнае. Яны робяць тэкставую рэкламу, якую ніводны жывы чалавек на іх сайце ніколі не ўбачыць. Гэтая рэклама створана выключна для ботаў. Разлік просты. Няхай штучны інтэлект Гугла праглыне гэты тэкст, нябачны звычайнаму карыстальніку, разам з астатнім тэкстам, і потым выплюне брэнд у адказе на нейкі запыт карыстальніку. То бок яны такім чынам забруджваюць адказы гэтых нейрамашын вялікіх моўных мадэляў. Такі маркетынг працоўны для машын. Рэклама для роботаў, дажыліся. Вось. І аператыўны дырэктар Time, ён казаў, што у нас цяпер агулам дзве аўдыторыі: людзі і робаты. Мы дажылі да таго, што жывы чытач стаў ужо, лічы, другаснай аўдыторыяй. Тыпу, важней скарміць нейкую такую рэкламную інфармацыю роботу. Цяпер вішенька на торце, ад якой уся гэтая гісторыя пачынае захацець новымі фарбамі. У снежні мінулага года той самы Google падаў у суд на невялікую кампанію SERP IP, якая займаецца дакладна тым жа, у чым абвінавачваюць сам Google. Яна займаецца скрэпінгам. Скрэпінг — гэта калі бот аўтаматычна выцягвае чужыя даныя з нейкага сайта. SERP API, што цікава, яна выцягвае вынікі пошуку Гугла і прадае гэтыя вынікі кліентам як нейкія такія гатовыя даныя. Google абурыўся, паставіў супраць іх гэтага SERP API свой антыбот-бар'ер пад назвай SearchGuard, а калі SERP API яго абышлі, то пабеглі ў суд скардзіцца, размахваючы амерыканскім законам пра аўтарскае права DMCA, Digital Millennium, что-то там акт. Маўляў, вы зламалі нашу тэхнічную абарону нашых аўтарскіх твораў. Пра гэтую абарону я ўжо казаў у адным з мінулых выпускаў Відзіка. Гэта выпуск нумар 65, які тычыцца постамерыканскага інтэрнэту. І там, у прыватнасці, я тлумачыў, як вось гэты DMCA негатыўна ўплывае на тое, што ты ўжо нічым не валодаеш, ты не можаш свой трактар направіць, ты мусіш чакаць, калі толькі вытворца трактара, толькі ліцэнзаваныя нейкія дэталі, і толькі ў ліцэнзаваных сервісах зможаш гэта ўсё. Карацей, гэта такі абарона максімальная экасістэмы ад таго, каб карыстальнік нейкіх вырабаў не мог сам на аснове гэтых вырабаў штосьці дарабляць, штосьці ствараць, штосьці рамантаваць. І вось па гэтай позве супраць SERP API суддзя Івон Гансалес Роджерс устала на бок скрэпера і патлумачыла Google, у чым яны агулам не маюць рацыю. DMCA абараняе замкі толькі на сапраўдных аўтарскіх творах, а вынікі пошуку, усе гэтыя спасылкі, усе гэтыя урыўкі тэксту, якія мы бачым, нейкія фактычныя даныя, гэта публічна даступныя факты, а не нейкія творы, абароненыя аўтарскім правам. Кропка. Гэтую частку іску выкінулі, позву выкінулі без нейкага права падаць нанова. А далей самая такое цікавостачка наконт усялякіх панеляў ведаў, якія мы там бачым у пошукавай выдачы, і ўсёй той інфармацыі, што Google паказвае ў гэтую выдачу. Суддзя нагадала, што Google не валодае аўтарскімі правамі на большасць гэтага чужога контенту. Хочаш бараніць яго па DMCA, спачатку дакажы, што сапраўдныя ўладальнікі дазволілі табе ставіць на іхнім дабры свае нейкія замкі. Google гэта даказаць не змог, і кампаніі далі 21 дзень, каб перапісаць іх пазову. То бок, адчуйце ўсю прыгажосць моманта. Кампанія, якая скрэпіць увесь інтэрнэт і перапакоўвае яго ў свае нейкія адказы, пайшла ў суд, каб бараніць свой контент ад скрэпінга, і пачула ад суддзі, што гэты контент увогуле ёй не належыць. Як мне падаецца, гэта просто цудоўненька.
Карацей, мы назіраем, як агулам зараз ламаецца такая фундаментальная дамова, на якой трымаўся ўвесь адкрыты інтэрнэт апошнія 20, нават 30 гадоў. Схема была простая і сумленная. Ты пішаш добры контент, Google цябе індексуе, паказвае ў пошукавай выдачы побач са сваёй рэкламай, але ў той жа момант і прыводзіць табе чытачоў. Ты з гэтых чытачоў зарабляеш і пішаш яшчэ больш добрага контенту. Абодва ў выйгрышы. Штучны інтэлект гэтую дамову перапісаў у аднабаковым парадку. Контент я забіраю, а чытача пакіну таксама сабе. І выдаўцы апынуліся ў пастцы, якую зараз апісваюць як ідэальная наканаванасць, асуджанасць. То бок, сыходзіць з Google цалкам страшна, бо трафік хай сабе нейкі такі хісткі, але ён же ж трафік, это ўсё яшчэ трафік. Гэта падобна да наркамана, які ведае, што доза шкодная, што кожная новая доза можа стаць апошняй і забіць цябе, але адмовіцца ад яе, ад гэтай дозы ён не можа. Пытанне, якое тут у паветры вісіць, куды большая за лёс некалькіх асобных рэдакцый. Калі агулам якасная журналістыка перастае акупляцца, бо ўвесь трафік асядае ў нейкім чужым чат-боце, хто увогуле будзе пісаць тыя тэксты, на якіх гэтыя чат-боты вучацца? Мадэль, якая з'ядае крыніцу свайго ж корму, у нейкі момант застанецца перажоўваць уласныя старыя адказы. Google, вядома, робіць нейкія рэверансы, нейкія падачкі, плаціць там больш за 200 сотень у іх там партнёрскіх нейкіх дамоваў з выдаўцамі контенту, але як мы бачым на прыкладзе Reddit, гэтыя партнёрскія дамовы могуць складаць усяго 60 мільёнаў на 2 гады. Гэта таго не варта, як мне падаецца. Вось, больш падобна на нейкія чаявыя гвалтаўніка, які цябе згвалтаваў і кінуў табе нейкую падачку. Так што мая парада карыстаць адкрытым інтэрнэтам. Я ўжо сябе не бачу. Цікава. Знікла ў мяне чамусьці камера. Карацей, карыстаць адкрытым інтэрнэтам, пакуль яго яшчэ піша сапраўдны жывы чалавек. У тым ліку падтрымлівайце і пашырайце той контент, што вам падабаецца, бо яго у хуткім часе можа і не стаць, а я пайду разбірацца з маёй камерай, што з ёй здарылася. Мала каму вядомая кампанія Telnix аднойчы села з калькулятарам і ўрэшце палічыла, у колькі ёй абыдзецца проста працягваць тое, што яна ўжо рабіла. Атрымалася $100,000. Не на месяц, на дзень, на працу нейрасеткавых агентаў. Пра досвед гэтай кампаніі расказала выданне Wall Street Journal у матэрыяле пра тое, як амерыканскі бізнес пачаў масава шукаць, дзе узяць таннейшае. І гэтым перкуліў агулам эканоміку ўсёй індустрыі штучнага інтэлекту, якая склалася за апошні год. Дык дакладна. Каб зразумець маштаб гэтага пералому, трэба ўспомніць, што было літаральна паўгода таму. Тады, калі вы памятаеце, у тэхкампаніях існавала зусім іншы падыход, панавала з'ява пад назвай токен Максін. Токен — гэта адзінка, якой мераецца праца вялікай моўнай мадэлі, нейкі кавалачак слова. І ты плаціш за кожны такі кавалак, які мадэль прачытала ці згенеравала. Дык вось у офісах вялікіх кампаній, у Амазона, мне здаецца, мы штось такое ўжо абмяркоўвалі, віселі лідэрборды, хто спаліў найбольш токенаў цягам месяца. Гэта быў знак якасці, гэта было знак павагі. Глядзіце, наш чалавек так інтэнсіўна карыстаецца штучным інтэлектам, што ўся бухгалтэрыя проста ў слязах. Людзям за гэта натуральна давалі прэміі, а сёння тыя ж самыя кампаніі займаюцца зусім іншым. Ужо займаюцца thrift-максінгам, спаборніцтвам, хто зможа больш зэканоміць. Той самы лідэрборд, толькі цяпер выйграе той, у каго наадварот лічба меншая, але не большая. Галоўным прапаведнікам новай веры стаў Майк Сакс, магчыма, Секс, дзіўна. Карацей, Майк Секс стаў галоўным прапаведнікам усёй гэтай новай філасофіі. Гэта такі былы інвестыцыйны банкір, які прыкладна 2 месяцы таму прыйшоў у Курсор, той самы Курсор, які робіць IDE-шку для
вайп-кодзераў і якую SpaceX Ілона Маска збіраецца купіць за 60 мільярдаў долараў, ці ўжо, напэўна, купіла, я дакладна не памятаю, чым там па выніку ўсё скончылася. Гэтага чалавека нанялі на пасаду Field CTO, то бок, калі перакладаць з карпаратыўнай на такую больш чалавечую мову, чалавек, які ходзіць па кліентах і тлумачыць, як перастаць бяздумна выкідваць грошы на мадэлі, перастаць карыстацца самай даражэннай мадэллю для ўсіх магчымых задач. Свой прадмет ён называе токеномікай, а сваю галоўную думку фармулюе наступным чынам. Браць найдаражэйшую мадэль на будзённую задачу — гэта як ехаць на ламбарджыні ў краму па малако. Машына, зразумела ж, цябе давязе, але яе крыху шкада, бо яе не для гэтага агулам рабілі. І гэта не проста такое красамоўства. Курсор нядаўна праводзіў эксперымент, гэта ўжо наступны эксперымент іх, але агулам штосьці падобнае паміж гэтымі двума эксперыментамі ёсць. Задача была напісаць веб-браузер з нуля. Калі ўсю работу рабіла адна толькі мадэль GPT-5, кошт склаў крыху больш за 10 000 долараў. Калі ж тую самую задачу падзялілі паміж уласнай мадэллю курсор пад назвай Composer і мадэллю Opus 4.8 ад Anthropic, то кошт склаў 1339 долараў. Я падглядзеў, тут у мяне это ўсё запісана. Розніца ў 7,5 разоў за прыкладна той самы вынік. І Секс кажа, што раней найлепшая мадэль пад канкрэтную задачу мянялася раз на некалькі месяцаў, цяпер яна мяняецца раз на некалькі тыдняў, ці нават на 1 тыдзень. Вернемся да той жа Telnex, бо там гісторыя ўсё ж такі ёсць з мараллю, і яна заключаецца ў тым, што вясной кампанія трымала 1000 агентаў. Гэта праграмы, якія самастойна выконвалі нейкія ланцужкі задачаў без чалавека за штурвалам. І усе яны працавалі на найдаражэйшай мадэлі Anthropic за 200 долараў на супрацоўніка ў месяц. Гэта калі ты працуеш па падпісцы. Потым Anthropic забараніла ганяць праз падпіску іншыя нейкія староннія сістэмы, палічыўшы гэта парушэннем умоў карыстання, і далей плаціць трэба было ўжо за кожнае выкарыстанне, то бок па апішцы, а там кошты зусім іншыя. І адсюль яны вылічылі тыя 100 000 долараў на дзень, якія раней у іх там значна танней гэта ўсё абыходзілася. І такім чынам кіраўнік гэтай кампаніі ён пайшоў да адкрытых мадэляў. Сёння 1400 агентаў гэтай кампаніі Telnex, яны круцяцца на мадэлях кітайскага стартапа ZAI. Гэта ім каштуе прыкладна 100 долараў на агента ў дзень. Дарагая Fable ад кампаніі Anthropic, яна працуе дырыжорам усяго гэтага, аркестратарам і плануе работу. Адкрытыя мадэлі выконваюць гэтую работу, а Sol, мадэлька ад OpenAI, яна правярае, што агулам яны там нарабілі. 3 лабараторыі, усе працуюць на адным нейкім канвейеры. Гэта, дарэчы, галоўны сімптом. Юрыдычны стартап Harvey наогул навучыў кітайскую мадэль GLM 5.2 самастойна тэлефанаваць Fable ад Anthropic, але толькі тады, увага, калі задача выглядае сапраўды складанай. Мадэль сама вырашае, ці варта турбаваць свайго дарагога калегу, і звяртаецца да яго ў нейкіх сапраўды складаных выпадках. У аналітычнай платформы Hex за апошнія 2 тыдні палова кліентаў уключыла ў працу Kimi ад кітайскай Moonshot AI, тую самую мадэльку K3, пра якую я падрабязна пісаў у 5-м выпуску рассылкі электроннай Cherry Pick. Вы можете падпісацца на яе як на электронную рассылку, то бок яна будзе вам прыходзіць на паштовы яшчык. Канешне, паштовую скрыню, канешне, калі не трапіць у спам, ёсць такое, здаецца. Таму, калі вы падпісаныя, праверце свой спам, калі ласка, бо людзі казалі, што не дайшоў нейкі выпуск. Вось, ці можете заходзіць на сайт alyahnovich.com, спасылка ёсць у апісанні да гэтага відэа, і там знойдзеце таксама гэтую рассылачку. Вось, вяртаемся. Пра Kimi K3 таксама там расказаў, таму што гэта такая даволі важная
важны майлстоун у адкрытых мадэлях, у мадэлях з адкрытымі вагамі. Вось, карацей, Zoom увогуле трэці год сядзіць на мадэльцы лама ад мета і дапілоўвае яе пад свае нейкія патрэбы. Іхні тэхнічны дырэктар спалаецца на старую кітайскую прымаўку про тое, што трое звычайных людзей разам вартыя аднаго геніяльнага чалавека і лічыць гэта агулам сакрэтным соусам па працы з нейрасеткамі. Кіраўнік такой платформы, якая завецца Pylon, апісвае рынок, цяперашні стан вось гэтага рынка вендараў нейрамадэляў як нулявую лаяльнасць. Адчуванне быццам вакол нейкая разня. Пастаўшчыкі б'юцца за кліента як могуць. Сама Pylon сёлета атрымала ад аднаго з вендараў вось гэтых нейрасетак падарункавых токенаў на, увага, 1,5 з лішнім мільёны долараў, а другога на 65 000 баксаў, а трэцяга ўсяго на 10 000. Месяцы бясплатнага безлімітнага карыстання. Наркадылер са сваёй першай дозай і той працуе неяк больш стрымана, больш эканомна, больш разумее у бухгалтерыі. Але праблема, чаму гэта ўсё адбываецца? Таму што ўсё робіцца дзеля таго, каб прывабіць і хоць на некаторы час утрымаць як мага больш карыстальнікаў любой цаной, каб паказаць інвестарам, што менавіта твая мадэль, твая прапанова выйграе ў гэтай разні, это блудбэф крывавай бані, якая зараз адбываецца на рынку нейрасетак. І гэта сапраўды набывае памеры сапраўднай жахлівай бурбалкі. На гэтым агулам узроўні, у гэтым стане, якім зараз знаходзіцца гэты нейрасеткава-мадэльны рынок, эканомія перастае быць бухгалтэрыяй і робіцца сапраўды нейкай геапалітыкай. Амерыканскія флагманы, гэта пераважна ўсялякія закрытыя мадэлі ад OpenAI, Anthropic і Google. Ты не бачыш, што ўнутры іх знаходзіцца, ты арандуеш да іх проста доступ. Кітайцы ж робяць стаўку наадварот на нейкія адкрытыя вагі. Мадэль можна спампаваць, заглянуць ёй зазірнуць ёй пад капот. Не заўсёды, часам магчыма, часам не. Можна штосьці дапілаваць пад сябе і круціць агулам гэтую мадэльку з гэтымі вагамі на сваім жалезе. У афіцыйным Вашынгтоне у адміністрацыі Трампа ўжо гучаць прапановы забараніць кітайскія мадэлі цалкам. У адказ на гэта NVIDIA і яшчэ 24 амерыканскія кампаніі, сярод якіх Microsoft, Meta, IBM, Palantir, Hugging Face, яны ўсе падпісалі ліст з просьбай не спяшацца з забаронамі, каб не задушыць канкурэнцыю і не выгнаць агулам распрацоўку на аутсорс кудысьці за мяжу. Асобна амаль 200 стартапаў напісалі адміністрацыі Трампа, што без танных адкрытых мадэляў новае пакаленне амерыканскіх кампаній, амерыканскіх стартапаў, яно проста агулам не выжыве, таму што тое, што прапануюць Anthropic, OpenAI і Google, гэта занадта дорага. І хто гэты ліст не падпісаў, як вы разумееце, пэўна, ўжо маглі пабачыць з гэтага загалоўку, што хутчэй за ўсё ціхенька, але за бан кітайскіх адкрытых мадэляў выступаюць такія кампаніі, як OpenAI, як Anthropic і як Google. Думаю, здагадваецеся, чаму. І тут мы падыходзім да слова, вакол якога зараз агулам ідзе самая такая брудная бойка ў індустрыі. Гэта слова дыстыляцыя. Гэта не у гэтым выпадку гэта не хімічны тэрмін, але ён даволі да яго падобны. Гэта калі адну мадэль вучаць на адказах другой нейрамадэлі. Дарагая і разумная выступае такім настаўнікам для таннай і хуткай мадэлі, якая ёсць яе вучня. Anthropic і OpenAI яны абвінавачваюць, неаднаразова ўжо абвінавачвалі і працягваюць абвінавачваць кітайцаў у тым, што тыя менавіта так выпампавалі іхныя тэхналогіі і зляпілі свае мадэлі з дапамогай гэтай дыстыляцыі. Але праблема ў тым, што гэта не нейкая хайкерская схема, а такі звычайны, даволі распаўсюджаны інструмент, якім усе карыстаюцца ўнутры сябе. Найцікавей пра гэта ўсё выказаўся ў сваім блогу. Хто б вы думалі, чалавек, ад якога я гэтага агулам не чакаў, што для мяне было уласна шокам. Гэта Сатья Наделла, кіраўнік Microsoft. Ён напісаў эсэ, дзе назваў іранічным той факт, што кампаніі, якія навучылі свае мадэлі на
усіх ведах з інтэрнэта, на наших з вами тэкстах, на кодзе, на кнігах, на падкастах, а часам і на ўласных даных іх жа кліентаў, цяпер спрабуюць забараніць іншым вучыцца ў іхных мадэляў. Калі веды цякуць, як піша Саця Надэла, што калі веды цякуць толькі ў адзін бок, то каштоўнасць збіраецца не ў тых, хто веды стварыў, а ў тых, хто валодае інфраструктурай навучання. Прасцей кажучы, чужое браць можна, а вось нашае гэта ўжо святое. Пазіцыя, зразумела ж, такая паважаная і працуе яна роўна да таго моманту, пакуль сам застаешся адзіным, у каго ёсць што красці. А цяпер агулам пра лічбы, ад якіх у амерыканскіх інвестараў апошнім часам пачынае торгацца вока. На платформе OpenRouter, дзе бізнес закупляе токены у розных вендараў, зараз адлюстроўваецца, што першыя 5 мадэляў у рэйтынгу папулярнасці гэта кітайскія. І праз кітайскія мадэлі праходзіць каля 45% агулам усяго трафіку. Доля чат GPT, які доўгі час захоўваў сваю перавагу, быў на першым месцы, доля на спажывецкім рынку скарацілася яшчэ ў сакавіку і апусцілася ніжэй за палову ўсяго вось гэтага трафіку. Міра Мураці, былая тэхнічная дырэктарка OpenAI, якая, здаецца, у мінулым годзе, але я не памятаю, так хутка змяняюцца ўсе гэтыя падзеі, якая сышла з OpenAI, яна выпусціла агулам уласную бясплатную мадэль з адкрытымі вагамі. Яна даволі слабенькая, гэта мадэль, але яна ўжо дэманструе, што і свае людзі свае з індустрыі, яны падыходзяць са сцізорыкам да таго ж пірага, гатовыя засадзіць гэты сцізорык у спіну сваім канкурэнтам. І атрымліваецца такая цікавая канструкцыя. З аднаго боку, сотні мільярдаў, якія укладваюць у дата-цэнтры пад абяцанне, што разумныя мадэлі будуць даволі рэдкім і дарагім таварам. З другога, мы бачым рынак, які літаральна за некалькі тыдняў вырашыў, што яму хопіць і не самага лепшага, самага рэдкага і самага дарагога тавара. Яму хопіць дастаткова добрага кітайскага, але за траціну цаны ад закрытага амерыканскага. Антропік якраз паказала свой першы прыбытковы квартал і падала дакументы, каб выйсці на біржу ўжо дзесьці гэтай восенню. OpenAI хвалілася 3 мільёнамі бізнес-кліентаў і збіраецца рабіць уласнае жалеза. Абедзве спрабуюць выкапаць роў, нейкі новы роў вакол свайго замка, бо стары роў пра тое, што у канкурэнтаў проста горш, ён ужо перастаў існаваць. Кітайскія канкурэнты, у тым ліку Кімі К3, чытайце чарапік, яны дэманструюць, што можна рабіць добра, але танней. І агулам можна сабе забраць, і калі ў цябе ёсць жалеза, на сваім жалезе гэта ўсё круціць. Карацей, калі адступіць ад гэтага ўсяго на крок, то можна ўбачыць галоўнае. Індустрыя 2 гады жыла ў такой логіцы касмічнай гонкі касмічных узбраенняў. Хто зробіць разумнейшую мадэль, той агулам забярэ ўвесь сабе рынок. Ён пераможа, усе памруць і знікнуць. Аказалася, што рынок пытаецца не пра тое, якая мадэль найлепшая, ён пачынае пытацца пра тое, якая мадэль найбольш дастатковая пад нашыя патрэбы. І гэта ўжо зусім іншае пытанне з зусім іншым коштам. Інтэлект, як зараз падаецца, ён ператвараецца ўжо ў такую камунальную паслугу. Інтэлект, штучны інтэлект. Звычайны інтэлект, я спадзяюся, яшчэ спатрэбіцца нам у гэтым свеце. А штучны інтэлект, ён ператвараецца ў такую камунальную паслугу тыпу свету, газу, электрычнасці. І для свету, мне падаецца, гэта агулам выдатна, потому што, як я ўжо пісаў у чарапіку, пасля чыгуначнага буму засталіся рэйкі, якімі добра карысталіся, па якім было цудоўна ездзіць. Пасля буму тэлекамунікацыйнага даткомаў нам застаўся аптычны інтэрнэт. Пасля гэтага буму, пэўна, застануцца танныя кітайскія адкрытыя мадэлі і, магчыма, горы GPU. Гэта, канешне, не факт.
Але тым хто гэта свята аплаціў, застанецца пытанне, за што менавіта яны плацілі вось гэтыя сотні мільярдаў, укладваючыся ў Anthropic, укладваючыся ў OpenAI. І нейкі праменьчык надзеі з'яўляецца на тое, што мы на парозе агулам нейкіх вялікіх зменаў у адносінах да вось гэтай эканомікі нейрасетак, якая склалася за апошні год. Прынамсі, як мне падаецца, разварот ужо бачны. Яго можна заўважыць на фондавым рынку амерыканскім, дзе паўправаднікі за апошні месяц значна страцілі ў цане сваіх акцый. Зразумела ж, незразумела ж, чаму гэта адбываецца. Магчыма, зараз гэта ўсё выстраліць назад у паветра, уверх і ўправа. Але такі разварот, як мне вось па маіх адчушэннях, ён ужо даволі хуценька мы яго адчуем. І ні OpenAI, ні Anthropic гэты разварот не вельмі спадабаецца, як мне падаецца. На гэтым на сёння ўсё. Гэта быў нулявы выпуск падкаста будучыня. Хаджу падзякаваць за падтрымку яшчэ раз магнатам, спонсарам, якія заносяць больш за ўсё ў падтрымцы маёй дзейнасці на відзіку, на асабістым канале. Гэта мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алеся, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза і Райдер 13. Дзякую, што падтрымліваеце беларускі контент, рабіце гэта і надалей. Усім добрага дня. Спадзяюся, што выпуск гэтага падкаста вам спадабаўся. Пакідайце свае каментары і увагі на яго конт. Будзем нейкім чынам калібравацца, што цікава, што не цікава. Не ўсё, што хацеў расказаць, патрапіла, адклаўся ці на наступны выпуск, ці на, дарэчы, выпуск Чэры Піка, тое, што не патрапіла ў гэты падкаст пойдзе. Таму таксама чытайце, падпісвайце, усе спасылачкі ёсць